Прывітанне ўсім, з вами Адэля. Сёння я хацела бы з вами паразмаўляць наконт перыядаў адаптацыі ў іншай краіне. Хацела бы разгледзець тэорыю у крывой, якая была прадстаўлена Калерва Абергам, такім амерыканскім вучоным, даследчыкам у 1954 годзе. Паводле яго ёсць 4 стадыі адаптацыі. Першая з іх гэта турыстычная. То бок чалавек, прыехаўшы ў чужую краіну, адчувае, што для яго няма перашкод. То бок ён сам дасягнуў таго, каб прыехаць. То бок ён сам там вазіўся з дакументамі, ён сам, можа, знайшоў працу ці паступіў ва ўніверсітэт. І то бок ён усё можа. І таксама яму вельмі падабаецца, то бок, знешні выгляд краіны, не ведаю, там булачкі, пах у рэстаранах, там новыя прадукты ў крамах і гэтак далей. Такая стадыя доўжыцца ад некалькі дзён і да 6 тыдняў. Гэта стадыя самая кароткая, у прынцыпе, і самая падманлівая. Другая стадыя. Стадыя паступовага расчаравання. Імігрант пачынае сумаваць па старому месцу жыхарства, таму што ён уліваецца ў гэты быт і жыццё замежнай краіны і разумее, што тут усё па-іншаму. Ён не можа прызвычаіцца да правілаў, іх правілаў, так, то бок вельмі ўсё складана, вельмі ўсё незразумела, і чалавек проста пачынае сумаваць. І сумаваць па сваёй краіне, і часам нават прыходзяць думкі, што можа, я зрабіў няправільна, можа, я няправільна ўвогуле, можа, навошта я ўвогуле сюды прыехаў, ці ёсць увогуле сэнс, можа, з'ехаць назад. Таксама чалавек проста не хоча размаўляць з прадстаўнікамі насельніцтва новай краіны. Яму не падабаецца мова той краіны. Ён наўмысна не хоча яе там добра ведаць. І часам гэта стадыя можа крышачку перайсці да псіхалагічных такіх перажыванняў. Часам нават некаторыя думаюць пра самагубства. Імігранты, якім рэальна складана жыць у іншай краіне, пачынаюць шукаць такую сваю зону камфорта, пачынаюць размаўляць са сваімі суайчыннікамі у той краіне, то бок у той новай краіне, у якую яны пераехалі. І проста пастаянна з імі размаўляюць. Гэта стадыя можа праходзіць вельмі доўга, то бок пару тыдняў, пару месяцаў, а можа нават і некалькі гадоў. І гэта стадыя, насамрэч, то бок усё вырашае. Таму што чалавек у такі складаны момант вырашае сам для сябе, ці ён разумее, што ён не можа гэта пераадолець, такі нейкі дыскамфорт. І ён хоча з'ехаць ўсё ж такі назад у краіну, там, дзе ён нарадзіўся. Ці ўсё ж такі ён вырашае, што не, я думаю, што я пераадолю, і я застаюся тут, у новай краіне. Шчыра кажучы, гэта такая стадыя, ось крышачку успамінаецца мае розныя такія перажыванні.
Я так коротенько раскажу. Не буду вас тут мучыць з гэтым. То, што вось, напрыклад, вось гэта другая стадыя, можа, вы там ведаеце па майму інстаграму, я пісала вельмі часта, што ўсё, Польшу я не люблю, тыпу, ўсё мне не падабаецца, я хачу кінуць вучобу, я хачу увогуле з'ехаць, назад прыехаць у Беларусь. Такое было, да, і гэта было для мяне так рэальна складана. Бо гэта стадыя нават сказала бы, што крышачку да яшчэ працягваецца зараз. Мне нават было вельмі складана ехаць зараз у Польшчу, але ўсё ж такі прыехала. Ну, і здаецца, ўсё нашмат лепш, чым было раней. Ну, па самаадчуванню, прынамсі. Вось. Але, ну, гэта так. Крышачку пра сябе. Добра. Трэцяя стадыя. Стадыя паступовага прыстасавання. Для чалавека тыя праблемы, якія раней здаваліся вельмі складанымі, ужо не з'яўляюцца такімі. Таксама імігрант знаёміцца з новымі людзьмі, а дакладней з прадстаўнікамі той краіны, у якой ён зараз жыве. І ды ўвогуле проста для імігранта становіцца ўсё значна прасцей і больш зразумела. Чацвёртая стадыя – стадыя бікультуралізму. Чалавек ужо цалкам адаптаваны да жыцця ў чужой краіне. Всё, карацей, зразумела у 100%. Вось. І чалавек можа спакойна крытыкаваць і насельніцтва, і краіну, і параўноўваць таксама гэта ўсё са сваёй старой краіны, то бок там, дзе ён нарадзіўся. Вось. І рабіць гэта не негатыўна, як магло быць раней, а адэкватна. Карацей, неяк так. Спадзяюся, што я вам чымсьці хаця б дапамагла. Да прыкладу, калі б я раней гэта ведала, то бок эту ўсю інфармацыю, то мне было б значна прасцей жыць у Польшчы. Але гэта ладна. Карацей, будьце здаровымі, беражыце сябе, жыве Беларусь. Стародавней крывіцкай пагоні.